што Лукашенко кажа пра сваё здароўе, як спрабавалі падставіць Сергея Ціханаўскага, а таксама, што вядома пра знікненне яшчэ аднаго былога паплечніка Паўла Латушкі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко зрабіў гучныя заявы. Ён пракаментаваў сваё здароўе і пахваліўся, як сябраваў з Мулявіным і ратаваў гурт песняры. Лукашенко паведаміў, што нядаўна прайшоў поўнае медыцынскае абследаванне, адмыслова падкрэсліўшы, што гэта адбылося ўпершыню ў яго жыцці, і на ўсе працэдуры спатрэбілася 2 дні, цытата. «Мне нават залезлі ў мазгі і ўсё прасвяцілі». Па выніку Лукашенко пераконвае, што з ім усё ў парадку, прычым ён нават даў афіцыйную згоду на публікацыю вынікаў абследавання, каб развеяць усе сумненні і паказаць, што ніякіх праблем са здароўем у яго, маўляў, няма. Падобна, што і на абследаванне ён пайшоў якраз, каб пасля расказаць, які ён здаровы. Бо апошнім часам схаваць прыкметы старасці яму ўсё цяжэй. Яго кульганне і трымценне галавы бачнае ўсім. Таксама цяпер ён абурыўся тым, што ў медыа і асабліва сярод яго апанентаў часта з'яўляюцца чуткі, што калі ён публічна адсутнічае 1 дзень, дык гэта ўжо знак яго хваробы ці нават смерці. Ён назваў гэта спекуляцыямі, але паведаміў, што яму паступала інфармацыя, як спецслужбы розных дзяржаў, у тым ліку і тых, якія лічацца сяброўскімі, уважліва сочаць за яго здароўем і спрабуюць ацаніць сітуацыю. Наши иногда беглые об этом подписывают. Лукашенко нет, день, все, умирает. Он больной, он умирает. И вижу, мне доложили об этом некоторые уже спецслужбы тут, в том числе дружественно прощупывают. А как здоровье президента? Я говорю, ну вот недавно я первый раз в своей жизни за 2 дня прошел полное медицинское обследование. 2 дня. Что они только не творили со мной. И даже в мозги залезли. Все просветили. И вот некоторые спецслужбы интересуют, вот о здоровье, читают же интернет, там что умирает. Я говорю, слушайте, я не против, передайте все исследования и пусть опубликуют эти исследования. Тем более, я рад. Все нормально, я рад. Але ж варта адзначыць, што прынамсі пакуль Наталья Эйсмонт ніякіх аналізаў Лукашэнкі не апублікавала. Сёння ж Лукашенко сустрэўся з чарговым расійскім губернатарам. Цяпер да яго прыехаў кіраўнік Валагодскай вобласці Георгій Філімонаў. І з гэтай нагоды Лукашенко згадаў славуты хіт песняру «Волах дзе-гдзе». А таксама нечакана расказаў, што ён, аказваецца, сябраваў з Мулявіным і хадзіў на рэпетыцыі песняроў, ды і ўвогуле асабіста адраджаў гэты ансамбль и оборонял его от злых белорусских националистов. Во времена буйного национализма в Беларуси, а все-таки он у нас процветал несколько лет до избрания президентом, от всего русского и российского пытались тут отказаться. Некоторые отказались и общество заставить. Но, как видите, общество не восприняло данные посылы. Вот этот момент мне пришлось часто бывать у песняров 1-2 год своего президентства, их подвальном помещении, где они, бедолаги, репетировали. Я тогда помню, когда Володя Мулявин меня попросил, очень попросил, помочь вернуться обратно на сцену. Конечно, мы сделали все для того, чтобы песняры вернулись. Ну а пасля Лукашенко завёў сваю старую песню і пачаў пераконваць расійскага чыноўніка, што беларусы і расіяне гэта, маўляў, одно і тое ж. Как-то я человек советский, мне трудно выговаривать это, что там русские, белорусы, мы один народ фактически. То, что от одного корня произошли и родились, что мы похожи абсолютно друг на друга, и что у нас принципы одни и те же, что мы развиваемся так, как должны развиваться славянские народы. Тут разговоров быть не может. Загадка знік яшчэ адзін былы паплечнік Паўла Латушкі. Пасля паездкі за межы Еўрасаюза таямніча знік Анатоль Котаў, чалавек, які пачынаў сваю кар'еру як лукашэнкаўскі чыноўнік, а скончыў як апанент і ўлады, і Святланы Ціханаўскай. Анатоль Котаў быў даўнім знаёмым і калегам Паўла Латушкі. Пасля выпуску з расійскага МГИМО ён працаваў у сакратарыяце Савета Рэспублікі, а пасля пайшоў па дыпламатычнай лініі. Котаў, як і Латушка, працаваў у пасольстве Беларусі ў Варшаве,
дзе займаў другарадную пасаду другога сакратара. Але ж доўга ён там не пратрымаўся, бо падчас аднаго з чарговых беларуска-польскіх дыпламатычных скандалаў Котава выслалі назад у Мінск. На радзіме ён стаў намеснікам такім жа чынам высланага Максіма Рыжанкова ў беларускім нацыянальным алімпійскім камітэце. Потым Котаў апынуўся ў дырэкцыі еўрапейскіх гульняў, пасля чаго быў паніжаны да намесніка начальніка аднаго з аддзелаў у кіраўніцтве спраў Лукашэнкі. У 2020 годзе Котаў пайшоў, адтуль не пагадзіўшыся з палітыкай Лукашэнкі, і выехаў у Польшчу, дзе стаў правай рукой Паўла Латушкі. Імаверна, менавіта на фонд Котава, які ў таго быў, а ў Латушкі не было, і паступалі грошы на дзейнасць народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Але старыя знаёмыя ў выніку разышліся менавіта па фінансавых прычынах і дагэтуль судзяцца за грошы. Котаў жа знайшоў сабе новых саюзнікаў і стаў адным з арганізатараў форума дэмакратычных сіл разам з Валерыем Цапкалам, Вольгай Карач і іншымі дзеячамі. У Беларусі жа кожнаму з іх урэшце завочна прысудзілі па 12 гадоў зняволення і гіганцкія штрафы. Той жа Котаў атрымаў штраф памерам у 600 000 беларускіх рублёў. Апошнім часам Анатоль жыў у Варшаве і працаваў у івент-агенцтве Тэра Груп, заснаваным былым палітвязнем Віталём Крыўко. І вось некалькі дзён таму Котаў паведаміў калегам, што бярэ адгул па асабістых справах. Жонцы ж ён сказаў адваротнае, што яму трэба ад'ехаць па рабоце. У выніку Анатоль Котаў знік, меркавана пасля вылету ў Турцыю. Навошта ён туды накіраваўся, пакуль што незразумела. Па нашай інфармацыі, Анатоль Котаў перастаў выходзіць на сувязь 21 жніўня. Ён, калі не затрыманы ў Турцыі, то прынамсі загадкава знік у трэцяй краіне пасля вылету з Еўрасаюза. Сябры Котава ўжо падалі заяву аб знікненні чалавека ў польскую паліцыю. Такую ж самую заяву даводзілася пісаць, калі прапала спікерка каардынацыйнай рады Анжаліка Мельнікава, якая знікла ў лютым і пакуль што так і не знайшлася. У Мінску паставяць 19 000 камер відэаназірання, якія будуць працаваць кругласуткава. Гэта амаль у 10 разоў больш, чым ёсць цяпер, прычым ставіць відэаназіранне будуць у дварах і каля пад'ездаў. Афіцыйна гэта робіцца, каб сачыць за паркоўкамі і сметнікамі. Але ж вядома, што для такога ставяць прасунутую сістэму. Кругласуткавыя інтэлектуальныя камеры з выкарыстаннем машыннага зроку і штучнага інтэлекту. Сістэма будзе функцыянаваць як з аператарам, так і самастойна. Між тым, колькасць камер відэаназірання ў Беларусі пастаянна расце. Па стане на сакавік гэтага года за беларусамі сачылі каля 60 000 разумных камер, і гэта ў 600 разоў больш, чым 6 гадоў таму. За відэазварот да сілавікоў пасадзілі ўсю сям'ю беларусаў. Мінскага бізнесмена Геннадзя Саўрыцкага, яго жонку Ірыну і малодшую дачку Віалету пакаралі за відэазварот супраць гвалту сілавікоў. Ролік быў запісаны яшчэ ў 2020 годзе, а затрымалі Саўрыцкіх ажно ў 24-м. У лютым схапілі маці і дачку, а ў верасні бацьку. Іх відэазварот улады палічылі распальваннем варожасці ў дачыненні да сілавікоў. На судзе ніхто з абвінавачаных віну не прызнаў, але ў выніку ўсе трое атрымалі па 5 гадоў калоніяй. Наперад у мінулае. Беларускае міністэрства адукацыі вяртае школьнікаў у Савецкі Саюз. 1 верасня ва ўсіх школах Беларусі правядуць адзіны урок пад назвай «Эстафета пакаленняў», захоўваючы мінулае, ствараем будучыню. Ствараць будучыню дзецям прапануюць у савецкім стылі. Хіба што замест цытаты Леніна урок у беларускіх школах пачнецца з цытаты Лукашэнкі. І гэта, на жаль, не жарт, бо для настаўнікаў падрыхтавалі прыкладны план урока, і там сапраўднае вяртанне ў СССР. Напрыклад, дзецям прапануецца напісаць на дошцы воблака слоў, якое адлюстроўвае каштоўнасці і дасягненні некалькіх пакаленняў беларусаў. Школьнікам прапануюць такія варыянты: моладзь, камсамол, БРСМ, піянер, кастрычнік, будаўнічы атрад, сямейныя каштоўнасці, вялікая перамога, працоўны подзвіг народа, заводы, ударная будоўля і далей у тым жа духу. Потым настаўнікі на уроку 1 верасня 25 года прачытаюць дзецям лісты ў будучыню ад савецкіх акцябрат, піянераў і камсамольцаў, а самім беларускім школьнікам загадаюць напісаць такія ж лісты акцябратам, піянерам і камсамольцам 2075 года. Відаць, у міністэрстве адукацыі ўсё яшчэ спадзяюцца бліжэй да канца веку пабудаваць камунізм. Напрыканцы школьнікам нагадаюць, што, цытата, «нацыянальная бяспека забяспечана тымі мерапрыемствамі, якія былі праведзеныя пад кіраўніцтвам Аляксандра Лукашэнкі, і прапануюць нарэшце карыснае заданне – скласці вялікі турыстычны маршрут па Беларусі». Таксама адметна, што ў дадатак для настаўнікаў зрабілі
зрабілі шпаргалку аб дасягненнях Беларусі, і сярод іх чыноўнікі прапануюць называць пяцігодку якасці, год добраўпарадкавання, вахту памяці, стварэнне БРСМ, распрацоўку праса Арэса і выпуск шакаладкі прэзідэнт ад камунаркі. У гэтым дадатку прозвішча Лукашэнкі згадваецца ажно 5 разоў. Чыноўнікі пахваліліся зарплатамі беларусаў. Па звестках Белстата сярэдні заробак да выліку падаткаў вырас на 54 рублі і 60 копеек, і цяпер ён складае 2772 рублі і 40 копеек. А гэта значыць, што сярэдняя зарплата на рукі складае прыкладна 2384 рублі. Акрамя таго, Белстат хваліцца, што сярэдні заробак беларусаў расце штогод, і назвалі нават самыя багатыя раёны. Гэта Астравецкі, Мінскі, Салігорскі, Дзяржынскі і Рэчыцкі. Па словах кіраўніцы Белстата Інны Мядзведзевай, сярэдні заробак у гэтых раёнах складае ад 2900 да амаль 3500 беларускіх рублёў. Маштабны завочны суд прайшоў у Гомелі. Там разглядалі справу кіраўнікоў фондаў Байсол і Байхелп Аляксея Лявончыка і Андрэя Стрыжака. Агулам жа завочна судзілі 7 чалавек. Акрамя Стрыжака з Лявончыкам абвінавачаныя была экс-дзяўчына Эдуарда Бабарыкі Саша Зверева, а таксама Яраслаў Ліхачэўскі, Аляксей Кузьмянкоў, Аляксандр Лапко і Аляксандр Падгорны. Усіх прызналі вінаватымі па цэлым шэрагу артыкулаў і выпісалі дзікія тэрміны. Стрыжака і Лявончыка завочна прыгаварылі да 18 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму і штрафу ў 252 тысячы беларускіх рублёў. Іх абвінавацілі ў арганізацыі мерапрыемстваў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, стварэнні экстрэмісцкага фарміравання, паклёпе на Лукашэнку, здрадзе дзяржаве, прапагандзе тэрарызму, а таксама распаліванні варожасці. Усе астатнія фігуранты атрымалі завочна па 16 гадоў калоніі і штраф у 231 тысячу беларускіх рублёў. У літоўскую пракуратуру нехта даслаў фэйкавы ліст ад імя Сергея Ціханаўскага. У ім быў электронны зварот са сцверджаннем, што літоўскі дэпутат абражае беларускіх палітыкаў. Але ж высветлілася, што ліст быў падроблены. У гэтым лісце нехта ад імя Сергея Ціханаўскага выступіў з патрабаваннем расследаваць дзейнасць літоўскага дэпутата Вітаўта Сасініцы. Прычынай нібыта сталі яго абразы Святланы і Сергея Ціханаўскіх. Пра якія абразы ідзе гаворка незразумела, але Сініца адкрыта прапаноўваў ануляваць акрэдытацыю офіса Ціханаўскай у Літве. У пракуратуры же дакумент не сталі разглядаць проста таму, што ён быў напісаны рускай мовай, а пазней высветлілася, што гэта чыясьці спроба падставіць Ціханаўскага і лішні раз убіць клін паміж літоўскімі палітыкамі і беларускімі дэмакратычнымі сіламі, бо сам Сергей ніякіх зваротаў нікуды не пісаў. За дзейнасць лукашэнкаўскіх злачынцаў заплацяць беларусы. Цяпер работнікаў дзяржпрадпрыемстваў абавязалі спансіраваць беларускі чырвоны крыж, які абвінавачваюць ва ўдзеле ў дэпартацыі украінскіх дзяцей. Прынамсі, на прадпрыемствы дзяржсектара Гомельскай вобласці паступілі указанні аб уступленні работнікаў у члены рэгулярных спонсараў беларускага чырвонага крыжа. Гэта значыць, што работнікі будуць абавязаныя штогод рабіць адлічэнні са сваёй зарплаты ў фонд арганізацыі. Гэта адбылося пасля таго, як чырвоны крыж разаслаў ліст у аблвыканкамы з просьбай даць спонсарскую дапамогу. Выданне «Флагшток» са спасылкай на свае крыніцы тлумачыць, што абласныя ўлады далі гарвыканкамам указанне прыняць меры па выдзяленні фінансавых сродкаў, а тыя спусцілі гэта ўказанне ніжэй на арганізацыі і прадпрыемствы. Галоўная сутнасць новаўвядзення ў тым, што раней сродкі для беларускага чырвонага крыжа добраахвотна прымусова спаганялі з саміх прадпрыемстваў і арганізацый. Цяпер жа будуць непасрэдна з работнікаў. Пры гэтым сумы паказваюцца канкрэтныя і на кожнае прадпрыемства. Кіраўніцтва павінна падзяліць гэтую суму на супрацоўнікаў. Лукашэнку даслалі папярэджанне. Міністэрства замежных спраў Украіны выпусціла заяву ў сувязі з вучэннямі Захад-2025, якія пройдуць у Беларусі на пачатку верасня. У гэтай заяве Кіеў папярэдзіў афіцыйны Мінск аб небяспецы неабдуманых правакацый і параіў праявіць разважлівасць і не набліжацца да ўкраінскіх межаў і не правакаваць сілы абароны. Прычым гэта не тое, каб просьба, а хутчэй намёк, што ў выпадку чаго варта чакаць наступстваў. Акрамя таго, ў гэтым звароце Пуцін і Лукашенка адкрыта называюцца дыктатарамі, а Беларусь саўдзельнікам у злачыннай агрэсіі. Кіеўскія дыпламаты нагадваюць, што супрацоўніцтва рэжымаў у Мінску і Маскве уяўляе непасрэдную пагрозу не толькі для Украіны, але і для Польшчы, краін Балтыі і ўвогуле ўсёй Еўропы.
Загінуў яшчэ адзін беларус, які пайшоў ваяваць на баку расійскіх акупантаў. Як 27гадовы Александр Романенко з Вілейкі трапіў у армію, невядома, але цяпер з'явілася інфармацыя пра тое, што Романенко быў забіты. Яго відавочна ўжо былая жонка Арына нават вярнула ў сацыяльных сетках сваё дзявочае прозвішча і пазначыла ў графе сямейнае становішча, што адкрытае для зносін. У Стаўбцоўскім раёне жанчына вярнулася з працы і знайшла свайго мужа нежывым. А прычынай яго смерці стала звычайная сардэлька. Мужчына ляжаў у ложку з відэльцам у руцэ, а побач з ім стаяла талерка з сардэлькамі. Аказалася, што яны і сталі прычынай бяды. Эксперты знайшлі ў крыві мужчыны высокую канцэнтрацыю алкаголю, а ў дыхальных шляхах кавалак каўбаснага вырабу з абалонкай. Прасцей кажучы, п'яны вясковец вырашыў паабедаць лежачы ў ложку і падавіўся насмерць. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.